Цябі неба, про свой крыж імкнуся. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. Сьогодні відзначаємо свято Узвишення Святого Крижа. Ахвяра Святої Мши складається у наступній інтенції. Просимо об Святої Мши за навертання Едуарда, Юзефи, Ірини, Юрія, Аліни, Мечислава і Ірини. Каб ми могли годно скласти на святейшую ахвяру, перепросим Бога за наши грехи. Споведаюся. Нехай змилуецца над нами Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами, Христе, змилуйся над нами, Христе, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на земле супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моління нашої, який сядеш праворуч Отця, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Ісус Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молимся. Спрадвечны Боже, Ты послал на свет Своего одинародного Сына, каб праз Яго смерть на крыжы все люди атрымалі збаўленне. Учини, каб мы на землі глыбей познали таямницу откупления и были годны атрымаць яе плёну ў небе. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твоего Сына, які з Тобою живі і владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читання книги лічбаў. У тыя дні людзі ў дарозе пачалі губляць цярплівасць.
Яны казалі супраць Бога і супраць Майсея: «Навошта вывелі нас з Егіпту, каб мы памерлі ў пустыні? Бо няма хлеба, няма вады, і надакучыла нам гэтая нікчэмная ежа». Тады спаслаў Пан на людзей ядавітых змеяў, якія кусалі народ, і шмат людзей з Ізраіля памерла. Прыйшлі людзі да Майсея і сказалі: «Зграшылі мы, бо казалі супраць Пада і супраць цябе. Памаліся да Пада, каб ён аддаліў ад нас змеяў». І памаліўся Майсей за народ. І сказаў Пан Майсею: «Зрабі сабе змея і павесь яго на жэрдзі. Тады кожны, укушаны, калі паглядзіць на яго, застанецца жыць». І зрабіў Майсей меднага змея і ўзняў яго на жэрдзі. А калі ядавітая змяя кусала чалавека, ён глядзеў на меднага змея і заставаўся жывы. Это Слово Божие. Забывать про справы Пана, не будем забывать про справы Пана. О мой народ, слухай закон мой, схилите свои уши до слов моих устных. О приповестях я открою свои устны и расскажу про таямницы давнего веку. Не будем забывать про справы Пана. Коли Пан забивал их, тады яго шукали, верталіся і зноў шукалі Бога і успаміналі, што Бог іхняя скала, што найвышэйшы Бог іх збавца. Не будем забывать про справы Пана. Своими устнами и языками своими хлусили ему. Их сердце не были щирые з им и не заховали верность его заповеду. Не будем забывать про справы Пана, але Бог милосердный, Ён дараваў ім несправядлівасць і не знішчаў іх. Ён часта адварочваў гнеў свой і не запальваў усёй лютасці сваёй. Забывать про справы Пана. Читание послания святого апостола Павла до Филиппянам. Иисус Христос, будучи у постаті Бога, не полічив потрібним бути наравні з Богом, але вирекся до самого себе, прийнявши постать слуги, приподобнившися до людей, из выгляду ставши, як человек, принизил себе, будучи послухмяним аж до смерти, смерти крижовой. Тому Бог узвысил его и дал ему имя понад усілякое имя, каб на имя Иисуса схилилось кожное колено створения небесных, земных и подземных, и каб кожный язык вызнавал, что Паном
есть Христос, дзеля хвалы Бога Отца. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Кланяемся Тебе, Христе, и благословляем Тебе, бо раскрыш свой Ты свет откупил. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Иоанна. Хвала Тобі, Пані. У той час Єсус сказав Нікодему: «Ніхто не ўзышоў на неба, акрамя таго, хто сышоў з неба, Сына Чалавечага. Як Маісей узвысіў змяю пустыні, так павінен быць узвышаны Сын Чалавечы, каб кожны, хто верыць у Яго, меў жыццё вечнае. Бо так полюбіў Бог свет, што аддаў Сына Свайго адзінароднага, каб кожны, хто верыць у Яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. Бо не паслаў Бог Сына Свайго ў свет, каб судзіць свет, але каб свет быў збаўлены праз Яго». Гэта Слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Сёння, калі мы адзначаем свята узвышэння Святого Крыжа, мы можам узгадаць, што адным з галоўных сімвалаў хрысціян з'яўляецца крыж. Крыж спадарожнічае чалавеку на працягу жыцця. Вернікі носяць яго на сабе, робяць знак крыжа ў розных сітуацыях у імя Айца і Сына і Духа Святога. Ставяць крыж на магіле памерлага. Сёння, 14 верасня, адзначаецца свята, непасрэдна звязанае з крыжам. Свята ўзвышэння Святого Крыжа, якое ў літургіі сталі адзначаць у 7 стагоддзі, таксама абазначае вяртанне рэліквіі крыжа ад персаў, што адбылося ў 628 годзе нашай эры, дзякуючы візантыйскаму імператару Іраклію. Персідскі імператар Хасраў II захапіў Иерусалим у 614 годзе нашай эры і забраў рэліквію крыжа у якасці трафея. Прайшло больш за 10 гадоў, пакуль Іраклій паспяхова перамог персаў. Спачатку ён змясціў рэліквію крыжа у Сафійскім саборы ў Канстанцінопалі, цяперашні Стамбул у Турцыі, але потым вярнуў яе падчас грандыёзнай цырымоніі ў храм гроба Пана 21 сакавіка 630 года. Паданне кажа, што калі сам імператар хацеў унесці крыж на былое месца яго знаходжання, то ён не змог спачатку гэтага зрабіць. Толькі пасля таго, як ён зняў свае імператарскія вопраткі, яму гэта удалося. Браты і сёстры, давайце ўспомнім адзін эпізод сённяшняга першага чытання, які мае глыбокі псіхалагічны і тэалагічны аспект. Калі народ Ізраіля глядзеў на выяву меднага змея, гэта было запрашэннем да народа добраахвотна супрацьстаяць сваім цярпеннем, выпрабаваннем, спакусам і нягодам. Гэта важны крок да псіхалагічнага выздараўлення ад траўмы,
і да росту ў сталасці. У маральным і духоўным жыцці нам неабходна з Божай дапамогай і пад Божым кіраўніцтвам супрацьстаяць глыбока схаваным прычынам нашага граху, змагацца са спакусамі гэтага свету, выбраць шлях да благаслаўлёнага жыцця замест шляху да праклёну смерці. Айцы касцёла падкрэслівалі, што крыж з'яўляецца сімвалам, у якім сутыкаюцца галоўныя праўды хрысціянскай веры. Паводле святога Яна з Дамаску, крыжам Хрыста, а нічым іншым, пераможана смерць, пекла, падаравана людзям уваскрасенне, удзелена моц узнесціся над штодзённасцю і смерцю. Свята у узвышэння крыжа нагадвае пра вялікае значэнне гэтага сімвалу хрысціянства. Захвочвае нас не ўспрымаць яго толькі як дэкаратыўны элемент або упрыгожванне вопраткі, але бачыць у ім знак канчатковай перамогі дабра над злом. Неба адкрытае для тых, хто не баіцца ўзяць крыж на свае плечы. Гэты збаўчы цяжар яднае нас з самім збаўцам Хрыстом. Ва ўсім гэтым хрысціянам дапамагае любоў згодна са словамі святога Яна Паўла II. Крыжа без любові не зможаце несці, любові без крыжа не зразумееце. Амен. Вызнаем нашу веру, веру адзінага Бога. Праз Jesúsa Христа, які ўваскрос і застаўся з намі ў Еўхарыстыі, што дае вечнае жыццё, узнясём да Бога нашыя малітвы. Молімся за ўсіх дзяцей святога Касцёла, каб яны ядналі сваё жыццё з крыжам Хрыста і дзякуючы гэтаму атрымалі удзел у яго ўваскрасенні. Цябе просім. Молімся за святога Айца, каб ён, абвяшчаючы людзям праўды веры, адкрываў іх сэрцы на дзеянне Божай ласкі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто
прысвяціў сваё жыццё Богу, каб яны ішлі за Езусам шляхам крыжа і сталі удзельнікамі Яго хвалы. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за моладзь нашай краіны, каб яна шанавала крыж Хрыста, знак Божай любові да чалавека. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, тут прысутных, каб мы углядаліся ў Хрыстовы крыж і чэрпалі з яго моц для хрысціянскага жыцця. Цябе просім. Молімся аб навяртанні Эдуарда, Юзефа, Ірыны, Юрыя, Аліны, Мечыслава і Ірыны. Цябе просім. Молімся за тых, хто кіруе краінамі і хто павінен прымаць важныя палітычныя рашэнні, ад каго залежыць спыненне войнаў, каб яны кіраваліся жаданнем дабра і міру для ўсіх сваіх суайчыннікаў. Цябе просім. Молімся за несправядліва асуджаных, пакрыўджаных і церпячых ад невылечных хваробаў. Цябе просім. Молімся за ахвярадаўцаў, каб яны атрымалі вечную ўзнагароду ў небе за сваю дабрачыннасць. Цябе просім. Добры Божа, прымі нашыя малітвы праз Хрыста, Пана нашага. Табе ахвярую, Пане мой, всё маё жыццё, і цяпер я твой назаўсёды. Это маё сердце, погляди, ты любовь моя осиная. Табе ахвярую, Пане мой, всё маё жыццё, і цяпер я твой назаўсёды. Это маё сердце, погляди, ты любовь моя осиная. Табе ахвярую, Пане мой, всё маё жыццё, і цяпер я твой назаўсёды. Это маё сердце, погляди, ты любовь моя одиная. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Просим Цябе, милосердный Боже, нехай нас очистить ад усіх правінаў ахвяра Твайго Сына, які на алтары крыжа знішчыў грахі ўсяго свету, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Пан з вами. Угору сэрцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, Ты праз муку Твайго Сына даў збаўленне ўсяму свету, які, дзякуючы за ласку адкуплення, праслаўляе Тваю веліч. Бо на крыжы адбыўся суд над грахамі свету і заззяла моц Хрыста укрыжаванага. Таму з анёламі з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемогутный, небо и
земля, полная хвалы Твоей, Хосана на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана, Хосана на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму єднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос воскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, всемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расой Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего престол хвали. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзейна ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у єднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Казімірам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча усемагутны, у єдності Духа Святого, вся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Амин. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать: Отче наш, который есть в небе, святый
святися ім'я Твоє, прийди владарство Твоє, будь воля Твоя, як у небі, так і на землі. Хліба нашого щоденного дай нам сьогодні, і отпусти нам провини наші, як і ми отпускаєм виноватым нашим, і не вводь нас у спокусу, а избав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збав нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні наши, да памажы нам у милосердности Твоей, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам, просим, не зважай на грахи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, які живеш и владарыш на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. Перадайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету. Благословленные покликанные на вечеру ягоную.
Молимся. Умацаваны на святой гостине, покорно просим Тебе, Пане Иисус Христе, приведи до славы з мёртвых паўстання Твоих верных, якіх Ты одарыў новым жыццём праз ахвяру, складзеную на дрэве крыжа, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Аминь. Святый Архангеле Михаиле, Бережи нас. калі ласка, на хвілінку прысядзем, паслухаем аб'явы. Ахвяраванні з суботняй і нядзельных святых імшаў пойдуць на вышэйшую духоўную семінарыю ў Гродні. Заўтра святому айцу Льву XIV спаўняецца 70 гадоў, а ў арцыбіскупа Юзафа Станеўскага гадавіна прызначэння яго мітрапалітам Мінска-Магілёўскім. На гэтым тыдні заўтра і сёння мы ўжо пачыналі азначаць свята ўзвышэння Святого Крыжа. У панядзелак успаміны свяцейшай Панны Марыі Балеснай. У 18 гадзін у панядзелак будзем цэлебраваць святую імшу каля крыжа побач з ракой Нёман. На гэтым крыжах перадаўцамі заменена распяцце, укрыжаванне. Адбудзецца асвячэнне крыжа, запрашаем да ўдзелу ўсіх парафіян. У аўторак успамін святых Карнелія, папы Кіпрыяна, біскупа і мучанікаў. У чацвер успамінаем святого Станіслава Костку, законніка. У суботу святого Андрэя Кім Таагона, прэзбітера Павла Чонхасана і паплечнікаў мучанікаў. На гэтым тыдні святая імша ў Стоўбцах у панядзелак 9 і 19, у аўторак у 19, у сераду у 9 раніцай, у чацвер у 19 вечарам, у пятніцу у 9, у суботу 9 і 19, у нядзелю у 11 і 18. Магчымы змяненні. Сачыце за раскладам у суполцы, у вайберы. У ацэдзі Жацеры святая імша у 9 гадзін, у Новым Свержані у 13. 9 верасня распачаліся заняткі па рэлігіі. Расклад ёсць на дошцы аб'яў пры ўваходзе. На ўваходных дзвярах у дольны касцёл, а таксама у суполцы, у вайберы. Хто спазніўся, можна таксама яшчэ далучыцца. Захвочваем купляць новы нумар часопісу «Аве Марія». Дзякуем за ахвяраванне на працы пры касцёле. Неабходна такая вялікая фінансавая дапамога парафіян на аплату аргана. Будзе ў нашым касцёле сапраўдны арган, і гэта таксама звязана з вялікімі коштамі, таму ад імя ксяндза Ігара захвочваем далучыцца да гэтай справы. Дзякуй за супольную малітву, прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. И с Духом Твоим. Няхай вас благословить и стережа всемогутный Бог, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокои Христа. Дякуем Пану Богу. Помияни наш чудотворца, стал печи и оборонца, нам час волиня покажи, край наш от лиха бережи. Помияни наш чудотворца, стал печи и оборонца, нам час волиня покажи, край наш от лиха
Ти представляєш життєвий шлях вибраних слугів Твоїх, які побожним євангельським життям і даним служенням поширяли серед братов і сестер познання ім'я Твоєго святого, обвіщаючи Слово Твоє і уділяючи святые сакраменти. Одари ласки хвали алтара слугу Твоєго, отця Фабіяна, заступника Столпецького, який своєю опікою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу ойчину від нападків злого духа. Через Христа, Пана нашого. Амінь. А под крышем мати стала, крышу смутку обдимала, на яким кано Бог син, на яким кано Бог син, дітей Бог його проткнути, на високий крыш покуты, и он пошел за всех один, и он пошел за всех один, як сутішить маті муки, на яє святыя руки, сына крови.